У межах праекта лабараторыя прафесара Наркевіча Йоткі была падрыхтавана выстава, на якую можна завітаць падчас наведвання іншых экспазіцый у музеі. Такая інтэрактыўная форма была прыдумана некалькі гадоў таму. Яна аб'ядноўвае ў сабе адразу пэўны шэраг гульняў. Проектированная как вообще возможность попробовать отойти от более такого привычного музея, где мы приходим, смотрим все в витринах, а сделать более интерактивную версию, где посетитель уже сам вовлекается в процесс, может что-то сконструировать, найти, логически посмотреть, обосновать. Праект ладзіцца ўжо не першы год, і з часам яго калекцыя папаўняецца ўсё новымі актыўнасцямі, гэтым разам спартыўнымі. Яшчэ, напрыклад, наведвальнікі змогуць самастойна правесці эксперымент, які апісвае той ці іншы закон фізікі, а таксама знайсці ключ да разгадкі розных галаваломак. Калі ласка, вось тут, напрыклад, з гэтых дэталей нам неабходна зрабіць літару Т. Давайте паспрабуем. Так, я лічу, што вось гэта менавіта сюды трэба пакласці. Мне, напрыклад, здаецца, паспрабуем вось такім чынам. Я лічу, што вось гэта трэба менавіта вось так. Ну, тады мне нічога не застаецца, як скласці поўны малюнак. У музеі адзначаюць, што рэакцыя ў наведвальнікаў на такі фармат правядзення інтэрактываў вельмі розная. Некоторые очень любят что-то именно головой подумать, найти разгадку, потому что есть загадки достаточно сложные, которые даже взрослому человеку не очень легко разгадать. Есть более легкие, да, которые рассчитаны на маленького посетителя. На экспозіцыі прадстаўлена з дзясятак гульняў. У музеі адзначылі, што дзеці дашкольнага ўзросту дапускаюцца на выставу толькі ў суправаджэнні дарослых.